Усіх вітаю, шановнае спадарства. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша. І перш чым мы пачнем гэты выпуск, я мушу сказаць, што трыгер-ворнінг, тут мы будзем размаўляць пра харасмент. І зараз трэба выдаць крышку базы наконт таго, што гэта, уласна кажучы, такое харасмент. Увогуле, гэта панятак ахоплівае даволі шырокі спектр паводзін абразлівага характару, але у гэтым выпуску мы пад харасментам будзем разумець менавіта непажаданую сексуалізаваную ўвагу, якая парушае нашы асабістыя межы. Гэта падкаст «Утульны горад», а да мяне сёння завітала Аліна, якая спецыялізуецца на тэмах датычных да пытанняў гендара. Чаму менавіта Аліну я запрасіла? Таму што мяне турбуе шмат гарадскіх праблем, але адна з іх — гэта праблема харасменту ў грамадскіх прасторах. І зараз мы, уласна, з Алінай пагаворым пра тое, што такое харасмент і чаму ён здараецца ў гарадскіх прасторах, і што з гэтым можна зрабіць. Зоюсь Аліна, я квир-актывістка і інтэрсекцыйная феміністка. Я таксама небінарны чалавек. Гэта значыць, што я не асацыюю сябе з мужчынскім або жаночым гендерам. Гэта такая нагадвалка, што гендер сацыяльна абумоўленая рэч, і не ўсе сябе ідэнтыфікуюць з мужчынамі або жанчынамі. Я раблю праект «Новыя рэгіёны» з сваімі калежанкамі і таксама фестываль супраць хатняга гвалту «Не вінаватая». «Новыя рэгіёны» — гэта ЛГБТК-ініцыятыва з Магілёва. Мы ўжо хутка плануем змяняць імя, таму што яно не зусім адпавядае таму, што мы зараз робім. Мы ўжо не працуем менавіта толькі з рэгіянальным кантэкстам, а больш з агульным беларускім, дзе робім мэтай узмацняць квир-людзей. А «Не вінаватая» — гэта такая do-it-yourself міжнародная акцыя, фестываль супраць хатняга гвалту. Гэта адукацыйная і дабрачынная імпрэза, у рамках якой у гэтым годзе пройдуць лекцыі, прэзентацыі, выступы музыкантак, і мы збіраем ахвяраванне ў ананімную арганізацыю на псіхалагічную дапамогу людзям, якія пацярпелі ад гендерна абумоўленага гвалту ў Беларусі. І фестываль пройдзе ўжо праз некалькі дзён у Вільнюсе. Давай тады ад тэмы гендеру непасрэдна да больш вузкай тэмы харасменту менавіта ў грамадскім транспарце. Увогуле, на старонцы інстаграма «Не вінаватая» я пабачыла вельмі цікавы пост пра грамадскі транспарт. Скажы, калі ласка, чаму менавіта гэтая тэма цябе зацікавіла і наколькі гэта профільная тэма менавіта для невінаватай? Як чалавек з досведам жаночай сацыялізацыі, я шмат разоў сустракалася з харасментам. Менавіта мае найбольш траўматычныя вопыты харасменту адбываліся ў грамадскім транспарце. І тэма гэта ў апошні час больш бачная, таму што жанчыны з'яўляюцца такімі асноўнымі карыстальніцамі грамадскага транспарту. Бо мы жывем у патрыархальным грамадстве, у якім жанчыны маюць менш грошай на сваё жыццё, напрыклад, за шклянага паталка. Шкляная столь — гэта такая метафора, якой мы апісваем нябачны бар'ер, праз які пэўная група не можа падняцца вышэй за пэўны ўзровень іерархіі. Напрыклад, калі вы завітаеце ў любы беларускі выканкам, то 75% людзей, якіх вы там спаткаеце, будуць жанчыны. Аднак старшыня выканкама і ўсе намеснікі старшыні выканкама будуць менавіта мужчынамі. І так працуе не толькі ў Беларусі, і так працуе не толькі ў дзяржаўных арганізацыях, так працуе прыблізна паўсюль. Калі жанчына можа стаць, напрыклад, начальніцай аддзела, окей, без пытанняў, але стаць кіраўніцай усяго прадпрыемства, напрыклад, яна ўжо не можа. Прычым не можа не таму, што ў кагосьці напісана ў рэгламенце не браць жанчын, а проста таму, што так склалася гістарычна, гендерныя стэрэатыпы, а ў яе ўвогуле дзеці, а ей таму дэкрэт, і што гэта такое, як эта жанчына будзе кіраваць увогуле ўсім прадпрыемствам, а тут у нас ёсць файны хлопец на гэтую пасаду. І прыблізна і менавіта праз такія разважанні, а не праз нейкі наўмысны хітры план. І адбываецца так, што ўсе кіруючыя пасады займаюць мужчыны, а жанчыны часцей за ўсё знаходзяцца ніжэй па гэтай іерархіі. І гэта таксама адлюстроўваецца на тых транспартных сродках, якімі яны карыстаюцца. І паколькі ў патрыархальным грамадстве мужчыны адзін аднаго прасоўваюць па кар'еры, напрыклад, жанчыны не атрымліваюць роўнага доступа да ўстойлівай фінансавай сітуацыі. Менавіта таму яны часцей карыстаюцца грамадскім транспартам. Яшчэ адной прычынай гэтаму з'яўляецца клопат аб экалогіі. Але трэба такой, дисклеймер зрабіць, што небінарныя людзі і людзі іншых гендернай ідэнтычнасці увогуле не бачныя зусім.
канешне, яны таксама сутыкаюцца з харасментам. Я больш кажу пра такую жаночую перспектыву, тому што, так, яна крыху больш бачная. Я спадзяюся, даследаванні пра людзей з розных сацыяльных груп, яны таксама будуць пашырацца. Але казаць пра дадзены па даследаванню агенцтва Еўрапейскага Саюза па асноўных правах да 55% жанчын у Еўрапейскім Саюзе сутыкаліся з сексуальнымі дамаганнямі ў грамадскім транспарце. У менш развітых рэгіёнах гэтыя лічбы выглядаюць вышэй. У Мексіцы больш за 64% жанчын заявілі, што сутыкаліся з той ці іншай формай дамагання ў грамадскім транспарце. І адной з прычын гэта з'яўляецца тое, што жанчыны ў гэтых рэгіёнах значна больш залежаць ад транспарту, што грамадскі транспарт небяспечны для жанчын, і там небінарных людзей, іншых гендерных ідэнтычнасцей, то ўзнікае дрэннае становішча транспарту, якое стварае сацыяльную нероўнасць на прыкмеце гендеру. Такі пераслед у грамадскім транспарце, ён мае вялікі ўплыў на паўсядзённае жыццё, на тое, як людзі апранаюцца, на тое, як яны ўвогуле сябе адчуваюць бяспечна ці не ў транспарце. Таксама на фінансавыя страты за выкарыстаннем іншых транспартаў, напрыклад, таксі. Але, напрыклад, я пазбягаю выкарыстання таксі, калі кіроўца мужчына, бо не пачуваюся бяспечна ў маленькай зачыненай прасторы з мужчынамі на адзіныя. І атрымліваецца такое замкнёнае кола, што і грамадскі транспарт можа быць месцам харасмента, але і таксі таксама можа ім быць. А перасоўвацца на доўгія адлегласці на ровары ці пешу вельмі складана. Таму зараз я ўвогуле задумалася аб куплі машыны, хоць я адкладаю гэтае рашэнне, бо яно вельмі не экалагічнае. Такая таксама дынаміка вельмі цікавая адбываецца, калі мы паглядзім, напрыклад, Болт Польшчы кантэкст. Я зараз у Вільнюсе мы таксама маем Болт. Але ў Польшчы ёсць такі тарыф кабеты для кабет. Ты можаш выбіраць, хто будзе кіроўца твайго таксі. Ёсць розныя тэорыі таго, чаму такі увогуле тарыф існуе. Першае гэта тое, мы будзем узмацняць жанчын, каб яны больш працавалі ў прафесіях, якія звычайна лічыліся мужчынскімі. Але іншая такая сітуацыя ў тым, што вельмі часта гвалт адбываецца ў таксі з боку мужчын, таму зрабілі гэты тарыф. Я не ведаю, як да гэтага увогуле ставіцца. Я вельмі бяспечна сябе адчуваю, калі кіроўца гэта жанчына. Але гэта такая штучная сітуацыя, то бок мы не працуем з тымі, хто робіць харасмент, але мы проста робім сепаратныя прастранствы для жанчын, каб да іх не дамагаліся. І гэта не будзе заўсёды добрым рашэннем, таму што жанчыны не могуць існаваць у сакрэтных танелях пад зямлёй або заўсёды ў сепаратных прасторах. Таму гэта такое вельмі складанае пытанне. Слухай, вось я хачу, па-першае, сказаць наконт гэтага тарыфу кабеты для кабет. Па-першае, я намагалася ім скарыстацца 3 разы ў Варшаве, і кожны раз там было кшталту брак кіроўцаў, абярыце іншы тарыф. То бок, я так разумею, што тарыф як бы існуе, але ці то попыт нашмат большы, чым прапановвае, ці то што, ці то гэтая сістэма пакуль функцыянуе недасканальна. То бок, так я ні разу гэтым і не скарысталася. А ўсе разы, што я карысталася таксі ў Варшаве, не было такого, каб гэта была кіроўца жанчына, заўсёды мужчыны да мяне прыязджалі. Шмат часу трэба чакаць чаргі ў гэтым тарыфе, таму што так, на яго, па-першае, вялікі попыт, а па-другое, не так шмат жанчын-кіроўцаў задзейны ў гэтым. Увогуле ў Балце, таму гэта такое складаная рэч. З аднаго боку, я думаю, што, можа быць, з цягам часу больш жанчын прыйдуць у таксі, і гэтая прапанова пачне неяк дзейнічаць насамрэч. Але я і згодная з тым, што ты кажаш, што проста сказаць, а ў нас жанчыны зараз будуць хадзіць проста па асобных вуліцах і жыць у асобных дамах, расам небяспечна жыць побач з мужчынамі, гэта таксама не варыянт. То бок, канешне, файна, калі ёсць там, не ведаю, асобны каворкінг для жанчын, і можна прыйсці і пабыць недзе, дзе толькі жанчыны, людзі з жаночай гендернай сацыялізацыяй. Можна нейкія гурткі толькі для людзей жаночай гендернай сацыялізацыі, напрыклад, рабіць, і гэта таксама файна прыйсці і пабыць. Але гэта менавіта пра прыйсці і пабыць, а не пра тое, што ты ўвогуле можаш жыць гэтае жыццё толькі з людзьмі таго ж гендеру, што ты. Я бачу, што ўвогуле сепаратных прастор зараз вельмі шмат адкрываецца. Гэта не толькі пра грамадскі транспарт, але так, пра грамадскія нейкія прасторы, я зараз з Берліна прыехала, я бачыла шмат клубаў толькі для жанчын, або клубы для ўсіх, акрамя цыз-мужчын. Я, напрыклад, вельмі рада, што ёсць такі опцыі, таму што я там адчуваю сябе бяспечна. Але гэта зноў такая размова пра, мы не можам заўсёды жыць у
сепаратных прастранстваў нам трэба працаваць з тымі, хто робіць прастору небяспечнай. І мне здаецца, што было б класна, калі Болт узяў ту моц, якую ён мае, і неяк яе уклаў у інфармацыйную падтрымку тых, хто патэнцыяльна можа рабіць гвалт, актары гвалта, каб яны ведалі, там, што гэта дрэнна, што ўвогуле гэта такое, таму што, мне здаецца, праблема ў тым, што людзі часта не разумеюць, што то, з чым яны сутыкнуліся, гэта гвалт. Але і тыя, хто яго робіць, таксама не заўсёды рэфлексуюць тое, што яны робяць гвалт менавіта. Таму, мне здаецца, трэба адукоўваць грамадства. Я памятаю, быў файны падкаст Насці Красільнікавай, такая расійская фем-актывістка, менавіта пра паездкі ў таксі і пра гвалт, з якім сутыкаюцца жанчыны ў таксі. Мне падаецца, цана паездкі называўся гэты падкаст. У адным з выпускаў яна запрасіла менеджерак з Яндекс.Таксі, паразмаўляла з імі наконт бяспекі. Яна прапанавала увесці абавязковую функцыю бяспека, уласна, у аплікацыі. То бок, калі жанчына адчувае сябе па нейкай прычыне небяспечна з кіроўцам 1 на 1, штосьці адбываецца, яна можа націснуць на гэтую кнопку, і тады аператару таксі прыйдзе паведамленне, ён зможа адсачыць, што там адбываецца, звязацца з кіроўцам і так далей. Па-другое, яна казала пра тое, што калі вы бярэце на працу кіроўцаў, вы мусіце з імі праводзіць увогуле нейкія тлумачальныя гутаркі, трэнінгі пра тое, што ўвогуле такое харасмент, таму што даволі часта ёсць такія рэчы, якія ў нашай культуры быццам бы прынятыя, то бок, хто не сутыкаўся з тым, што вы з сяброўкай сядаеце ў таксі, а там такі мужчына ўжо даволі сталога ўзросту, ён кажа: "Ну што, дзевачкі красавіцы, што, танчылі ў клубе? Ну як там хлопцы сабе знайшлі? Ой, якія ў вас ножкі?" І штосьці такое пачынаецца. Ты гэта не счытваеш адразу як гвалт, але потым да сябе даходзіць, што там ужо пачыналіся нейкія калясексуальныя размовы, а я не хачу весці калясексуальныя размовы з таксістамі звычайна. Так, і разумееш, нават калі ты, там, я не ведаю, адстойваеш свае межы, я кажу, звычайна, калі ласка, зрабіце музыку цішэй, калі са мной спрабуюць размаўляць на нейкія, я не ведаю, мае інтымныя тэмы, я кажу, што там я не хачу з вамі размаўляць пра гэта, я ўвогуле не хачу зараз размаўляць, і гэтак далей, і гэта не працуе, не заўсёды працуе. Тыпу, ты можаш выставляць колькі хочаш межы гэтыя, але тое, што чалавек зверне ўвагу на твае межы, пытанне. Я не ведаю, гэта такая фрустрацыя для мяне. Тыпу, я ўжо, мабыць, зараз і не супраць гэтых сакрэтных танэляў пад зямлёю і хадзіць у іх. Я стамілася карыстацца сваім голасам, я стамілася бясконца там казаць пра свае межы. Мне проста хочацца абасобіцца. Слухай, я хацела ў цябе яшчэ запытацца, як ты думаеш, чаму менавіта грамадскі транспарт часта становіцца месцам, дзе здзяйсняецца харасмент, дзе здзяйсняецца нейкі гвалт, таму што, напрыклад, я даволі шмат чула гісторыі ад сваіх сябровак, калі мужчына мастурбаваў перад імі на іх вачах у аўтобусе. Мужчына дакрануўся да іх грудзей у тралейбусе. У метро падсеў нейкі нецвярозы чувак і пачаў расказваць, якая ты прыгожая, як бы ён хацеў з табой пазнаёміцца. Таксіст заводзіў размовы на нейкія незразумелыя тэмы. І ведаеш, вось таксіст, мне падаецца, гэта самы страшны уладальны чалавек у свеце, таму што ён цябе можа завесці куды заўгодна. І што ты з гэтым зробіш? І страшна таксісту сказаць наконт таго, што ты там бароніш свае межы і кажаш, выключыце музыку, ці я не хочу разбаўляць. Мне, напрыклад, бывае страмнавата штосьці тут выступаць, таму што я ведаю, што як бы ён мяне зараз увязе куды-небудзь за то, што я тут выпендрываюся, і буду я ведаць у наступны раз, як выпендрывацца. Таму у мяне пытанне, чаму менавіта грамадскі транспарт бывае такім небяспечным месцам. Па-першае, мне вельмі жаль, спачуваю усім, хто стыкнуліся з харасментам, незалежнасці, дзе гэта было. І калі мы кажам пра грамадскі транспарт, то тут ёсць некаторыя такія фактары, якія узмацняюць гэту верагоднасць, якія я бачу галоўныя, такіх два. Гэта такое першае блізкае ўзаемадзеянне. Знаходзячыся ў абмежаванай прасторы, людзі ў грамадскім транспарце знаходзяцца вельмі блізка адзін да аднаго, што стварае магчымасці для тых, хто нядобрыя намеры, і яны могуць бесперашкодна набліжацца ці дамагацца да іншых пасажыраў, так? І калі ты можаш гэта заўважыць, яны могуць там, я не ведаю сказаць, гэта проста месца тут мала, так? Табе ўсё гэта паказалася, цябе не трогаў, напрыклад, да? Іншы фактор — гэта ананімнасць і адсутнасць нагляду, і ў транспарце пасажыры могуць заставацца адносна ананімнымі,
Канешне, зараз мы там маем камеры відэаназірання, але ўсё ж такі можна застацца наіўнымі, і гэта можа ствараць умовы для некаторых людзей паводзіць сябе так, як яны паводзяць, там рабіць харасмент і не баяцца быць за гэта пакаранымі. Я скажу так, які мой досвед, такая звычайная сітуацыя, вось з якой я сутыкалася шмат разоў. Вось я, напрыклад, стаю на перапынку, я чакаю аўтобус, я заходжу ў гэты аўтобус, і чалавек, які выходзіць, ён штосьці робіць, за штосьці мяне хватае. І калі я магу зразумець, што адбылося, дзверы ў гэты момант зачыняюцца, і чалавек гэта ўжо знаходзіцца на вуліцы. То бок я ўжо ад яго як бы ўязджаю ў аўтобусе, а ён на вуліцы, і ўсё, я нічога не магу з ім зрабіць. Вось даже проста распавядаць пра гэта вельмі траўматычна, але я не ведаю, сябе адчуваю такой, як будто у мяне няма ніякай эмоцыі, няма ніякіх межаў. Такі бы першы досвед у аўтобусе адбыўся ў Менску, і я так памятаю, як я ехала яшчэ, там, я не ведаю, колькі прыпынкаў, і я проста не зразумела увогуле, што адбылося, як гэта адбылося. Мяне схвацілі за ягадзіцы, калі вось у мяне был такой жудасны твар, чалавек застаўся на вуліцы, я вось паехала ў аўтобусе, і ён тыпу рагатаў. Я не ведаю, навошта глядзець хорары, калі гэты хорар гэта жаночая сацыялізацыя, і шмат разоў таксама я сутыкалася з гэтым у метро. А ў метро, мне здаецца, вельмі такая таксама адасобленая прастора. Калі ты едзеш, па-першае, у мінскім метро гэта вельмі такі моцны гук. Калі ты там штосьці пачнеш казаць или як-то сябе абараняцца, гэта таксама вельмі складана. Я ведаю, што там існуюць гэтыя кнопкі, але праблема ў тым, што працоўнікі грамадскага транспарту, яны самі не ведаюць, як абараняць людзей, якія пакутуюць ад харасмента. І яны таксама могуць казаць нейкія victim-blamingавыя штукі, тыпу ты сама вінавата, што на тебе было апранута, як ты на яго паглядзела і гэтак далей. Таму окей, калі такая опцыя ёсць атрымаць нейкую дапамогу, але якой увогуле якасці будзе гэтая дапамога? Ці не зробяць яны горш? Таму што вось я рабіла зараз даследаванне пра досвед харасмента беларусак. У мяне было такое пытанне, ці звярталіся вы за дапамогай, і увогуле куды, калі звярталіся, і чаму не звярталіся, калі не звярталіся. І большасць адказу была пра тое, што людзі не звяртаюцца, калі такое з імі адбываецца, таму што яны не вераць, што ім хтосьці можа дапамагчы, і увогуле, што ім павераць, напрыклад. Окей, тады мы маем не одну праблему з харасментам, а тады мы маем яшчэ праблему з тым, што ў нас няма інстытутаў, якія ўвогуле цябе могуць абараніць, а ў нас няма законаў, якія цябе могуць абараніць. О, так у нас няма і закона супраць хатняга гвалту. І тыпу, ну і ўсё, і ты зноў такой у нейкай лужы слёз, таму што ну, ўсё такое бессэнсоўнае, здаецца. Вось. Але дасылаю падтрымку сваю тым, хто стыкаўся з такім вопытам, мне вельмі жаль. Калі вы можаце неяк паклапаціцца за сябе, калі ласка, зрабіце гэта, падтрымайце сябе. Вы не павінны быць адныя ў гэтым вопыце. Гэта вельмі дрэнна. Слухай, я хацела б таксама падзяліцца сваёй гісторыяй, якую я запомніла насамрэч з гэтым харасментам мелкім нейкім, ну, як бы у двукосе мелкім, калі, ну, падумаеш, да цябе дакрануліся, ну, падумаеш штосьці. Ты проста ў нейкі момант на гэта, перастаеш звяртаць увагі, а недзе на падкурсе гэта ўсё адно асядае. Карацей, я распавяду гісторыю, якую я запомніла, напэўна, таму што гэта быў мой апошні, я спадзяюся, што крайні год у грудні, якраз на папярэдні таго, як я з'ехала. Я ехала ў аўтобусе, я сидзела каля вакна. На адным з прыпынкаў зайшоў мужчына, дакладней яго завяла жанчына, верагодна яго жонка. Ён вельмі дрэнна трымаўся на нагах, у яго штосьці было з вачыма нейкі расфокусаваны зрок, неяк ён дзіўна размаўляў, і як бы я здалёк не зразумела, я падумала, што, ну, можа быць, чалавеку дрэнна, ці чалавек з інваліднасцю, штосьці здарылася. Ён сядае, дакладней, яго садзіць гэтая жанчына побач са мной. Тут я адчуваю, што ад яго мацнейшы пах перагару, то бок ён прост п'яны, ён не чалавек з інваліднасцю ці штосьці. І ён чалавек, які не можа стаяць і нармальна размаўляць, палажыў мне руку на калена і схапіў хваткай краба, я б так сказала. І гэта як бы вось пры яго жонцы адбываецца. І яна пачынае на яго крычаць, я проста ўскокваю там,
сыходжу ў іншы канец аўтобуса. Чаму мяне, напэўна, гэта так раззлавала, што я ў сабе максімальна намагаюся адключыць вось гэтае стэрэатыпнае «я думала проста п'яны», а ў выніку у мяне было адчуванне, што чувак, прыкінуўся, хаця ён, канешне, нікім не прыкідаўся, гэта проста у мяне была першая думка, што яму дрэнна, а насамрэч яму было вельмі добра, просто ён быў вельмі п'яны. І ў мяне была такая думка, вось ты прыкінуўся, быццам табе дрэнна, я табе паспачувала, а ты зараза такая сунеш рукі куды не трэба. Вельмі жаль, што гэта з табой адбылося. Ну, гэта жудас. Але мне здаецца, трэба гэта таксама рэклейміць для сябе і казаць, што вось гэты досвед са мной быў, і гэта вельмі дрэнна, таму што, мне здаецца, у грамадстве гэта так абесцэньваецца, потому што гэта так часта, вось ты таксама сказала, што гэта так часта адбываецца і што ты ўжо на нейкія праявы гэтага харасменту ўжо ніяк не рэагуеш. Я, напрыклад, таксама такое, вось калі мы кажам пра вербальны, напрыклад, харасмент, то я проста раблю выгляд, што я не разумею, што мне кажуць, калі, напрыклад, ты жывеш у іншай краіне, гэта лёгка зрабіць такі твар, включаю музыку і іду далей. Не хачу, таму што сваю энергію, так якой не шмат, яшчэ кладаць у кагосьці, каб абараніць свае межы. Вельмі жаль, што гэта адбываецца з усімі з намі. І мне здаецца, яшчэ важна, каб людзі, якія бачаць харасмент, каб яны таксама, калі ў іх ёсць нейкая энергія, каб яны таксама дапамагалі абараняцца ад гэтага, таму што вельмі часта актары харасменту яны гэта робяць, таму што разумеюць, што ім за гэта нічога не будзе. Вось, і калі ты рэагуеш на гэта, і калі ёсць сілы, моц на гэта рэагаваць, гэта таксама можа крыху дапамагчы абараніцца ад гэтага ўсяго. Калі мы кажам пра абарону, вось я бачыла TikTok, што калі мы гуглям, напрыклад, сродкі бяспекі для жанчын, то гэта будзе нейкі там перцовы балончык, всякія сродкі абароны, тыпу, калі там цябе хтосьці скраў, вострыя штукі, каб разбіць акно, і гэта так капіталізуецца, ужо такія бізнесы вялікія робяцца на вось гэтых сродках абарону. А калі мы, напрыклад, гуглім сродкі абароны для мужчын, то гэта там будзе штосьці для тых, хто працуе на будоўлі, каб яны там, я не ведаю, каску адзелі. Просто хочу зараз штосьці сказаць, каб гэта было весялей. Каску трэба апранаць усім на будоўлі, не толькі мужчынам. Давай мы з табой ўсё ж такі пагаворым, якія выйсця могуць быць з гэтага. Увогуле, у мяне ёсць думка, я недавно пачула, і яна мне вельмі спадабалася, што калі ў пэўнай сацыяльнай групе ў грамадстве ёсць праблемы, то гэта праблема не толькі гэтай сацыяльнай групы, відавочна, а ўсяго грамадства. Таму што, прабачце мяне, у вас ёсць людзі, якія ўвесь час маюць досвед гвалту, напрыклад, і ёсць актары і актаркі гвалту ў вашым грамадстве, і вы тут неяк усе суіснуеце, не можа гэта не адбівацца на якасці вашага жыцця, таму бараніць пэўныя сацыяльныя групы гэта задача ўсяго грамадства. Мне падаецца, што зона адказнасці транспартных кампаній, бізнесу кшталту Bolt, Uber, Яндекс.Таксі, што заўгодна, гарадскіх уладаў, менавіта рабіць транспарт бяспечным для людзей. Не трэба казаць жанчынам, а вы просто не сядайце ў апошні вагон трамвая, а трэба рабіць так, каб у любым вагоне трамвая жанчыны сябе пачувалі нармальна. Вось што менавіта могуць зрабіць людзі, у якіх ёсць такая ўлада? Ведаеш, гэта вось такі спісак зараз будзе актывісцкіх дзеянняў. Гэта такі комплекс трэба рабіць, і адно без другога не будзе існаваць. Як я казала, па-першае, сегрэгацыя, сепарацыя вось гэтых сродкаў транспарту, якія будуць асобныя для мужчын, іншыя асобныя для жанчын, гэта не вельмі працоўная сітуацыя, так? Таму што гэта такое неправільнае паведамленне, як і злачынцам даецца, так і пацярпелым ад сексуальных дамаганняў. Трэба працаваць з тымі, хто гэта робіць, і трэба працаваць з тымі, хто пакутуе ад гэтага, каб яны таксама разумелі, што вопыт, з якім яны стыкаюцца, вось такі, і гэта вось харасмент, каб яны маглі яго ўвогуле разлічаць. І інфармаваць грамадскасць аб дамаганнях. Трэба рабіць шырокія асветніцкія кампаніі супраць сексуальных дамаганняў. Як я казала, прадстаўленне інфармацыі аб тым увогуле, што з'яўляецца сексуальным дамаганнем, можа прывесці да павышэння колькасці звароту, паведамленняў. Калі вось я зноў зрабіла сваё вось гэта даследаванне пра досвед харасменту, я там пісала прыклады харасменту і запытвала, ці быў такі досвед. І людзі мне вельмі часта пісалі, што яны не ведалі, што гэта харасмент. Тыпу, калі хтосьці пра іх інтымнае жыццё, або хтосьці іх скланяе да сексу, не ўсе разумеюць, напрыклад, што гэта харасмент. Таксама вельмі трэба інстытуцыяналізаваць форму зваротнай сувязі і даследаванні рабіць,
І як ты ўжо казала таксама, што перавозчыкі самі, напрыклад, могуць рабіць у свой унёсак, каб разумець праблему і маштабы дамаганняў у сваіх, напрыклад, сістэмах. Можна праводзіць сістэмныя апытанні, у якіх распытваць пасажыраў аб іх вопыце дамаганняў. І таксама запытвацца не толькі пра досвед дамаганняў у транспарце, але і па дарозе, у транзіце, да, напрыклад, частка шляху трэба праехаць на аўтобусе, частка на метро, і вось гэты перыяд ад ісці да аўтобуса да метро таксама можа быць такім выклікам. Напрыклад, там можа не быць увогуле нейкага святла або дрэннай дарогі, і там няма людзей, небяспечныя вуліцы. То бок, запытваць людзей, які ў іх досвед. Не трэба нічога там самім прыдумаць. Дастаткова спытаць пра гэта. Таксама, мне здаецца, вельмі важна адукаваць персанал, супрацоўнікаў і рабіць іх больш адчувальнымі, тому што не толькі супрацоўнікі грамадскага транспарту не заўсёды разумеюць, што чалавеку патрэбна дапамога. Напрыклад, там міліцыя, паліцыя, месцы, якія патрэбны цябе абараняць, яны таксама могуць увогуле там не прыняць твой зварот, казаць нейкія віктым-блеймінгавыя штукі, такую адчувальнасць павялічваць і увогуле павышаць бяспеку, больш персаналу рабіць на усродках грамадскага транспарту, відэаназіранне на прыпынках і станцыях рабіць, лепшае асвятленне. Канешне, гэта такі, там відэаназіранне ў кантэксце Беларусі, гэта там не тое, што ты ўспрымеш як штосьці для тваёй бяспецы, а мабыць, наадварот, больш там для, я не ведаю, рэпрэсій, але гэтыя штукі можна вельмі па-рознаму выкарыстоўваць. Мы маем ужо вельмі шмат тэхналогій, але там яны ідуць вельмі часта не для бяспекі. Вось што я бачу. А вось ты што бачыш? Што можна ўвогуле з гэтым рабіць? Слухай, па-першае, асвета наша ўсё. Увогуле слова харасмент, ізаляцанні і разуменне таго, што, падумаеш сябе, недзе за штосьці дакранулі. Гэта ненармальна, і так не мусіць быць, і гэта сексуалізаваны гвалт. Яно мусіць быць даступна не толькі, ведаеш, дзяўчынкам, небінарным асобам і хлопцам, таксама, якія недзе ў актывізме, недзе ў журналістыцы, недзе тут знаходзяцца. Гэта мусіць быць нешта такое, ні ў каго няма пытання, што нельга мастурбаваць у грамадскім транспарце на нейкую дзяўчыну, якая табе спадабалася. Па-другое, мне падаецца, што калі сапраўды вы пры прыёме на працу даеце людзям заданне прайсці нейкі тэст, то у прынцыпе чаму б не ўвесці яшчэ які-небудзь тэст на разуменне таго, што рабіць у такіх сітуацыях, то бок навучанне і тэст, і калі чалавек такі тэст не праходзіць, то як бы не трэба яго браць на працу ў грамадскі транспарт, таму што гэта рэальна пытанне бяспекі, і нават падаецца, што не заўсёды гэта звязана менавіта з сексуалізаваным нейкім гвалтам ці з чымсьці, таму што даволі часта бывае там кшталту увечары позна ў аўтобусе людзі пачынаюць біцца ці штосьці, хтосьці камусьці пагражае ножом, а кіроўца нават гэта там чуе, бачыць, але ён не ведае, што з гэтым рабіць, ён такі, я проста паеду далей, а то яшчэ мне дастанецца. Людзі мусяць ведаць, як сябе паводзіць у такой сітуацыі. У сучасных там сродках грамадскага транспарту, аўтобусы, тралейбусы, метро ёсць вось гэтыя экранчыкі, дзе паказваюць нейкую рэкламу, які даступны прыпынак звычайна. Ёсць жа ў нас шмат сацыяльнай рэкламы, добрай і рознай. Можна сацыяльную рэкламу і пра харасмент таксама паказваць, пра тое, што гэта такое, чаму гэта недапушчальна. Зноў жа, гэта банеры якія-небудзь. Карыстаемся рэкламнымі пляцоўкамі, каб прасоўваць нешта добрае для гэтага свету. Так, згодная з табою. Трэба не капіталізаваць гэтыя рэкламы, гэтыя маніторы, але таксама ўжываць для сацыяльнай рэкламы. Зразумела, што там будзе нейкая і камерцыйная рэклама, але калі сярод гэтай камерцыйнай рэкламы будзе яшчэ штосьці, асабліва калі яно неяк прашпільна зроблена з катэгорыі, як вельмі ёсць гэтыя мульцікі, там, дзе всякія жывёлінкі едуць у аўтобусе, і значыць, там на іх прыкладзе паказана, як себе трэба паводзіць, і, дарэчы, яны настолькі файна зроблены, што там амаль няма тэксту, і зразумела і людзям, якія не ўмеюць чытаць ці не ўмеюць чытаць па-літоўску. І вось мне падаецца, калі штосьці падобнае намаляваць, як стрыміш, я памятаю нават некаторых персанажаў, там дакладна ёсць бегемотіха, і там ёсць воўк, і заяц там ёсць, які едзе зайцам. А ведаеш, я вось, калі бачу гэтую рэкламу ў Вільнюсе, гэта рэклама з вільнюскага грамадскага транспарту, я так крыху
Спачатку я была прикольна, типу, робіць гэта, а потым я паглядзела, такі гендерны аналіз зрабіла таго, што там адбываецца, і яна такая насамрэч вельмі гендерна маркіраваная, типу, вось гэтыя бегемотыхі і іншыя жывёлы. Тыя, хто, напрыклад, размаўляюць шмат па тэлефону, вельмі часта гэта яны там выглядаюць як жанчыны у ружовых адзеннях. Можна было б зрабіць крыху гэта лепей. Так, я успомніла, там яшчэ гэтая котка з кацянём, значыць, як маці з дзіцём. Цікава, а чаму не кот з кацянём? Калі мы кажам пра грамадскі транспарт і паглядзім на малюнкі, усялякія схемы, там я не ведаю, якія ў грамадскім транспарту ёсць, калі там месцы толькі для цяжарных людзей, або там месцы толькі для сталых людзей, або для людзей з дзецьмі. Я часцей за ўсё бачу, што калі кажуць пра людзей з дзецьмі, то гэта жанчыны, або пешаходны пераход, і там такі знак «трымайце свайго дзіця за руку», і таксама гэта часцей за ўсё такая выява будзе жаночая на гэтым малюнку, і такое, тыпу, можна гэта рабіць больш разнастайным і ўключаць мужчын у гэты досвед. Вось якраз той прыклад, калі звычайна, як у кніжцы «Нябачныя жанчыны» напісана, што па змаўчэнні лічыцца, што чалавек гэта мужчына, у тым сэнсе, што нейкія выявы чалавека гэта выявы мужчыны звычайна, а тут якраз зваротная сітуацыя, што чалавек з дзіцём гэта жанчына па змаўчэнні атрымліваецца. Так што з днём гендерных стэрэатыпаў, між тым менавіта яны прычына, па якой харасмент у грамадскіх прасторах і ва ўсякіх іншых прасторах адбываюцца, таму што ёсць нейкае разуменне, што жанчына можна сябе так паводзіць, калі ты мужчына. Калі нас раптам чулі людзі датычныя да транспартных кампаній, падумайце у сваіх транспартных кампаніях, ці дастаткова вы робіце для бяспекі. Калі вы займаецеся нейкай асветніцкай дзейнасцю, вось мы таксама падказалі напрамак, куды яшчэ можна паасвятляць. На гэтай пазітыўнай ноце я прапаную скончыць наш падкаст. Толькі, Аліна, скажы, калі ласка, ці трэба падпісацца на нейкія твае рэсурсы? Я думаю, трэба падпісацца на Інстаграм «Невінаватая» абавязкова. Підписуйтесь на «Невінавате», на нас у Інстаграмі, на нові регіони, пакуль яны яшчэ нові регіони, так само в Інстаграмі. Мы таксама перыядычна ў «Невінавату» збіраем гісторыі пра досвед харасменту, і калі вы хочаце пра гэты досвед распавесці, калі ласка, пішыце нам. Усім шлю падтрымку і спадзяюся, ўсё менш і менш будзе адбывацца такіх дрэнных рэчаў у нашым досведзе. Дзякуй, вялікі шаноўнае спадарства, што вы паслухалі гэты выпуск. Падпісвайцеся на «Невінаватае», падпісвайцеся на новыя рэгіёны, а яшчэ падпісвайцеся на наш падкаст, стаўце лайкі, зорачкі, усе астатнія прыемныя адзнакі, і хутка мы з вамі пачуемся. Уважаемые пассажиры, памятайте, вы обязаны оплатить проезд. Набывайте проездные билеты до начала поездки.